Вітаю, шановныя беларусы. 1 чэрвеня адзначаецца міжнародны дзень абароны і правоў дзяцей. І я хочу сказаць, што гэты дзень не пра святы, не пра цукеркі, не пра адкрыццё фонтанаў. Гэты дзень ААН прыдумала для таго, каб нагадваць дзяржавам пра неабходнасць абароны правоў дзяцей. Наша краіна далучылася да канвенцыі і ратыфікавала яе ў 1990 годзе. Я хочу сказать, что вельмі важно организовывать святы детям, размалёўваць, организовывать некие там выставы. Это ўсё вельмі добра и важно для детей, але таким чынам мне падаецца, что мы збиваем фокус, мы не фіксуем тыя кейсы, якія тычацца парушэнняў правоў дзяцей. На вялікі жаль, сёння ў нашай краіне за кратамі знаходзяцца палізняволеныя дзеці. Нам таксама вядома, што напрыканцы сакавіка былі затрыманыя 7 падлеткаў, сярод іх 3 дзяўчыны. Хочу нагадаць, што аховай правоў дзяцей займаецца дзяржава. Арганізацыя Аб'яднаных Нацый стварыла адмысловую структуру ЮНІСЕФ, які сёння працуе ў Рэспубліцы Беларусь. Працуе у тым ліку з дзяржавай. І я хочу нагадаць, што галоўнай мэтай ЮНІСЕФа з'яўляецца не адкрыццё фонтанаў, не правядзенне конкурсаў малюнкаў, не адкрыццё пакояў для правядзення допытаў для дзяцей, а фіксацыя і абарона правоў дзяцей. І калі мы чуем гэтыя словы, што дзеці гэта наша будучыня, гэта ніякія не метафоры, гэта ў прямым сэнсе тое, што мы укладаем у сённяшніх дзяцей, гэта тое, што будзе жыць пасля нас. Я хочу сказаць, што безумоўна гуманітарны трэк ён з'яўляецца неабходным у сённяшніх нашых умовах, але мы не павінны забываць, што гуманітарны трэк не можа замяняць фіксацыю парушэнняў правоў дзяцей у нашай краіне сёння.